Янка мама. Урывак з апавядання «Дом пры дарозе». Васільку тады было гадкоў 6, але ён ніколі не забудзе гэтага дня. Як усё пачалося і ад чаго, ён не ведаў. Дзе ён быў, што рабіў, ён не памятаў. Добра памятае толькі дым, агонь, крыкі, плач, страляніну, грукат і ўрыўкі некаторых падзей. Вось гарыць на тым баку вуліцы хата дзеда Сцяпана. Дым і агонь выбіваюцца з-пад страхі, а наверсе круціцца чорны кот, якога так баяўся Васілёк. А цяпер гэты кот зусім не страшны, а наадварот, і маленькі, і няшчасны, і плача, нібы дзіця малое. А потым са звонам разляцелася шыба, і ў акне паказаўся дзед Сцяпан. Дзед высунуўся з акна, падняў кулакі і крыкнуў такім голасам, якога Васілёк ад яго ніколі не чуў. «Будзьце вы праклятыя, лютае звяр'ё!» Тады збоку затрашалі стрэлы, і дзед грудзьмі лёг на падаконнік. А белая барада і белая галава звесіліся за акном.